Вітанки, сябры! Я знаходжуся ў Польшчы, ў Кракаве. Сёння я вам хачу паказаць, што я магу набыць у краме на 100 злотых. Гэта сума, якую я абрала не выпадкова, просто так мне будзе зручней. Па курсу гэта 23 даляры альбо 75 рублёў. Закупацца я буду ў Ашане. Гэта крама, дзе я звычайна купляю ежу, нейкія побытавыя рэчы, нешта для дзяцей. Мне падабаецца, што тут часта ладзяць нейкія зніжкі, акцыі. Таму хадзем разам, паглядзім. Вось я напісала сабе спіс самага неабходнага, што мне на сённяшні дзень патрэбна. Звычайная паперка. Гэтая крама вельмі вялікая. І тут можна купіць усё, што неабходна. Ось як можаце бачыць, тут стаяць розныя кантэйнеры для смецця, для сегрэгацыі. Пункт абслугі кліента. Тут можна замаўляць, заказваць нешта і забіраць. Я вось думаю, на 100 злотах мне, мабыць, патрэбен вось такі кошык. Адразу каля ўваходу такі раздзел, дзе заўсёды ўсё мяняецца, то бок аферты сезоновыя, сёння гэта восеньскія рэчы. Нядаўна тут была выстава для дзяцей, калі збіралі ў школу. Ну, канешне, скора будзе Хэлоуін, і тут будзе ўсё тэматычна пад гэты, ну, я не скажу, што гэта свята, але будзе. Апынулася, што вось ужо ёсць для Хэлоуіна усе гэтыя прычындалы. Вось у гэтай частцы прадаюць свечы і лампадкі, таму што 1 лістапада будзе дзень ўсіх святых, калі палякі ідуць на могілкі, і вось так яны памінаюць, упрыгожваюць, калі так можна, канешне, сказаць, могілкі сваіх памерлых родных. Вельмі многа рознага віду, колеру. Ось гэта такая выспа, дзе прадаюць кніжкі. Я тут магу надоўга застацца, але сёння не буду. Там ось і дзіцячыя кніжкі, нейкія дапаможнікі. Тут такая, ну, звычайная такая літаратура мастацкая. О. Хто любіць Эда Шырана? Бачыце, пра яго цэлая кніжка. А ёсць ось такі невялічкі раздзел, дзе можна знайсці нейкія амаль пратэрмінаваныя прадукты на тое, што ўжо сыходзіць па сроку прыдатнасці. І, ну, бывае, што я нешта тут знаходжу. Але, звычайна, канешне, тут такія прадукты, якія есць не вельмі карысна для здароўя. Вось якраз мне патрэбна такая каша, яна на акцыі 8,99. І, канешне, маім дзецям не 6, не 8 месяцаў, але вось, ну, любяць яны вось такія кашы. Асабліва старэйшая дачка, якой 6 гадоў. Тут напісана 6, ну, вось якраз хай будзе 6 не месяцаў, а гадоў. Так. Наступнае. Мне патрэбна бульба. Ёсць розныя віды. Вось тут такая бульба, якая лепш пасуе да такіх вось страў, як клюшкі, капыткі, ну, як нашыя варэнікі, напрыклад. 7,99 каштуе. Але вось, ну, добра. Возьмем гэтую. Насамрэч, не ведаю, ці умяшчуся я ў гэтыя 100 злотых, што я сабе паставіла мяжу. Але, ну, спачатку я вазьму тое, што мне патрэбна, а калі ў мяне нешта застанецца, тады я вазьму што-небудзь, што як бы не збіралася купляць. Мы прыйшлі ў раздзел з сырам. Сёння я вазьму вось такі звычайны малечны сыр. 6,38. А дзецям вось такі фарш.
Гэта з курыцы 12,97, тут з індзюка 10,45. Добра. Такі. Па маім падліках тут ужо палова, 50 злотых. А яшчэ не ўсё. Як вы бачыце, тут вялікі выбар млека, малака. Я звычайна бяру вось такое і вось такое. 3,98 і 4,08. Яйкі таксама вялікі выбар. Ёсць розных размераў, вось, напрыклад, L, S, маленькі, XL, M. Ну, вось якраз М і вазьму. Толькі трэба іх заўсёды правіраць, каб былі цэлымі. 6,41. Звычайна на сняданкі я ем такі просты йогурт без цукру. І вось глядзіце, ёсць Activia за 2,49. Такі варіант за 1,88. По смаку, ну, амаль ніякай розніцы, ніякай розніцы я не адчуваю. Возьму вось гэты, 1,88. Я прыйшла ў раздзел з фруктамі і гароднінай. Звычайна бяру вось такія яблыкі. Яны даволі смачныя, 3,99 за кілаграм. Усё ў гэтым раздзеле трэба ўзважваць самому. $3.93. Вырашыла яшчэ ўзяць перац. Адну штуку. Дзеці любяць. 1,77. Ну, ён такі салодкі. Разя з мукой я бяру заўсёды розную, не прынцыпова, многа такая і не заважаю ніякай розніцы. Уся добрая. Ну, хай будзе сёння вот гэта. Колькі яна будзе каштаваць? 3,78. Узяла сурвэткі 7,48 за бачак. Па падліках у мяне яшчэ засталося 10 злотых, а я ўжо ўсё ўзяла, што мне было патрэбна з майго спіса. Для чысціні эксперыменту трэба нешта ўзяць яшчэ. Я вырашыла ўзяць авакада. 7,99 будзе ён каштаваць. Ох, мабыць, трэба было браць тележку. Цяжка. Я звычайна ўсё раблю сама. Мне так зручней. Так што будзем касаваць. О. Кажу, што атрымалася ў канцы. То, атрымалася, што ў мяне ўсяго 86 злотых. Не ведаю, як я так лічыла, узяла яшчэ вось хутенька хлеб такі. І бліжэй да касы былі вось такія там ямы. Вельмі любіць іх муж. Яны вострыя, але яму падабаюцца. Ну, вось, 96. Возьму яшчэ гэты. Атрымаецца 102. Ну, прабачце, 102. Хацела дадаць, што можна аплачваць картай з карбонка, бо кожны раз накаплюваюцца такія балы, якімі можна потым аплаціць. Але сёння я буду проста картай аплачваць. Ну, вось, у мяне два пакета. Скажу вам сумленна, сябры, што звычайна я хаджу ў краму можа два разы, тры разы ў тыдзень і купляю значна болей. Але для эксперыменту я купіла вось так на 100 злотых, паказала вам, колькі можна набыць ежы ў Ашане. У Польшчы ў верасні 23-го года. Пішыце ў каментарах, што вы думаеце, як вам такі фармат відэа. І да пабачэння, да сустрэчы ў новых відэах.